Вітаю вас, сябры! У гэтым выпуску працягваем знаёмства з кнігай Міколы Маляўкі «Сядзіба» або «Хата з матчынай душою». Сёння будзем весці размову пра серп і цэп. Яшчэ і сёння на сядзібе дзе-небудзь у сенцах ці ў кладоўцы можна ўбачыць серп. Цёмны, у жоўтых крапінках іржы сумуе ён без работы. А некалі мама, помню, шанавала свой серп, хаваючы на зіму, абкручвала сухой анучкаю. За лета ён выціраўся да бляску, зяў потым у сенцах, як срэбны маладзічок. Складаецца серп з драўлянай ручкі і стальнога клінка, паўкруглага або падоўжанага. Паўкруглы карацейшы, і жаць ім было лягчэй. Кавалі-умельцы рабілі сярпы са старых коз, зубілі, тачылі лязо, а ў далёкім мінулым аж не верыцца. Збажыну жалі каменнымі і бронзавымі сярпамі. Можна ўявіць, як балелі жаночыя рукі летам на жніве. У многіх калгасах захавалася добрая завядзёнка, святкуюць зажынкі і дажынкі. І тады серп, як ганаровы госць, з'яўляецца на поле, нажынае першы і дажынае апошні сноп. Выходзячы з дома на зажынкі, гаспадыня, бывала, адкроевая лустачку хлеба, брала шчопаць солі, скрылік сыру, зразала сярпом першую жменю, завязвала яе, клала зверху на клацы свой пачастунак. Як бы задобрывала дух поля, дзякавала яму за шчодры ўраджай. Нажаўшы пасля гэтага яшчэ з дзесятак снапоў, вярталася да хаты, праз усю дарогу спяваючы жніўныя песні. Гаварыла поле шырокай, жыта ядронае, жнейкі мае маладыя, сярпы залатыя. Прыбягайце заўтра рана, каб я не стаяла. Не хачу у полі стаяць, каласам махаць, а хачу у полі снапамі, а ў гумне капамі. Збажыну, зжатую серпамі, звозілі ў гумны, а потым, глыбокай восенню і зімою, малацілі на таку цэпамі. Цэп – нескладаная драўляная прылада. Да лёгкай хваёвай ці арэхавай палкі цапільна мацуецца рухома, з кураным ужынкам або хамуцікам. Круглы біч з паўтаўшчэннем на канцы. Біч не адзін тыдзень, бывала, скакаў на гліняным таку, абіваючы снапы, таму рабілі яго з цвёрдага дрэва, найчасцей з дубу. Малацьба – цяжкая работа, і кожны гаспадар у вёсцы меў свой цэп, да якога прывыкалі і рукі, і вочы, і душа. Добры цэп, як спадчына, пераходзіў ад бацькі да сына. На змену сярпам і цапам прыйшоў камбайн. З павагай адносіцеся да культуры і спадчыны нашага народа. Да новых сустрэч!